Адзіны дзень інфармавання прайшоў ва ўсіх рэгіёнах Міншчыны 16 красавіка. Галоўнай тэмай абмеркавання стала аварыя на Чарнобыльскай АЭС. Яе наступствуе цяперашняя сітуацыя на тых тэрыторыях, якія закранула забруджванне. 40 гадоў прайшло з моманту выбуху, а тэма да гэтага часу застаецца актуальнай і закранае ўсіх жыхароў нашай краіны. Некаторыя лакацыі забруджвання радыёнуклідамі закранулі Салігоршчыну. 9 населеных пунктаў зараз знаходзяцца пад пастаянным кантролем санітарнай службы. Эпідэміёлагі сочаць за гэтымі тэрыторыямі. Адпаведна, прадукцыя з гэтых земляў праходзіць цвёрды санітарны контроль. Трагедия, когда затронуты и судьбы, и жизни людей. И на самом деле то трагичное, что в этих последствиях не знали, как реагировать, и работу осуществляя зачастую просто в специализированных костюмах, которые не позволяли уберечься ликвидаторам от радиационного загрязнения. И, конечно же, по информации, которая есть в разных источниках, 476 населенных пунктов, и основа – это Могилевская, Гомельская область. И некоторые локации загрязнення радіонуклідамі коснулись і Салігоршчыны. Размова з калектывам атрымалася прадметная, абапіраліся на факты і лічбы, якія паказваюць, як мяняецца Салігорскі раён і чаго ўжо ўдалося дабіцца. У прысутных была магчымасць задаць кіраўніку раёна пытанні як падчас адкрытага дыялогу, так и асабіста. Работники – это наши жители Солигорского района, которые обязательно имеют в своем запасе те или иные вопросы или же предложения, которые мы сегодня слушали. И это вот также в таком ключе дает возможность почувствовать и донести информацию людям в тех или иных вопросах, которые нас задают, что мы на сегодняшний день держим руку на пульсе, и от благоустройства до бытовых условий, которые надо на сегодняшний день помогать людям в разрешении вопросов, которые поступают с мест. Работники Салігорскага гандлю задали старшыне выканкама пытанне па будаўніцтве арэнднага жылля, заработнай платы, аховы здароўя, хвалююць людзей пытанне добраўпарадкавання, выдзялення дзіцячых стаматалагічных кабінетаў у другой паліклініцы. На ўсе пытанні Анатоль Ладыга адказаў дэталёва і адкрыта, а звароты ўзяты на кантроль.